патрэбна яшчэ ўзяць пару цукерак, каб было чым падсілкавацца ў дарозе. Так, гэта ёсць. Добрага ранку, дзяўчынкі і хлопчыкі. Прывітанне, Кася. А чым ты займаешся? Ой, а я і не заўважыла, што праграма ўжо пачалася. Вітаю, сябры! Не замінай мне, я рыхтуюся да вельмі важнай справы. Якой гэта? Збіраюся ў экспедыцыю на паўночны полюс. Так, паглядзім, цікавы набор. Відэлец, кубачак, напэўна, для гарбаты. А гэта што? А што, ты не бачыш? Бачыць бачу, але не разумею, навошта табе камяні. Ну як навошта? А чым я буду вогнішча разводзіць, каб сагрэцца? Запалкі я магу згубіць. А вось каменьчыкі, яны ж цяжкія. Калі выпадуць, адразу заўважу. Ну, Кася, ты дзівачка. Здабываць агонь з дапамогай камянёў ты ж не ўмееш. А я вось буду зараз вучыцца. Ой, гэта небяспечна дома вогнішча разводзіць. Вось быў бы Ваня, ён бы пацвердзіў. А Ваня умее? А, выдатна! Ён мяне і навучыць. Не, Ваня пацвердзіў, што гэта небяспечна. Ён усё пра гэта ведае, бо разам з усімі вядучымі добраранка стаў удзельнікам добраахвотнага пажарнага таварыства. Што? А чаму я пра гэту грандыёзную падзею першы раз чую? Прапаную паглядзець, як усё праходзіла. Ага. Ребята, вы сегодня находитесь в Музее огня. Вы, наверное, знаете, что давным-давно, еще с самых древних времен, люди боролись с огнем. Почему они стали бороться с огнем? Потому что начали люди погибать от пожаров из-за стихийных бедствий. Ребята, вот здесь мы видим с вами представлена наша квартира. Давайте с вами посмотрим внимательно. Вот здесь рассмотрим, какие ситуации, из-за чего может произойти пожар. Я думаю, это то, что вот в первой комнате внизу, там утюг оставили включенным. Он может загореться. Все правильно, не выключены электроприборы. Еще из-за чего может произойти пожар? Неисправное печное отопление. Печного отопления может быть произойти пожар. Еще? Перегруженность электроприборов в розетке. Неправильное обращение с газом. Когда дети балуются со спичками, играют с огнем. Ребята, вы сегодня много узнали, многому научились, и поэтому я хочу, чтобы вы нам сдали экзамен. Как вы знаете, правила безопасности. Согласны? Да. Номер 112. Дежурная служба МЧС, чем вам помочь? Кабирова Беата. У меня в доме пожар. Назовите ваш адрес. Улица Льва Сапеги, дом 3, квартира 7. Какой подъезд и этаж? Второй подъезд, второй этаж. Ожидайте, машины к вам выезжают, не волнуйтесь. Ребята, мы сегодня с вами были в гостях в Музее огня в Минском городском управлении МЧС. И я хочу сказать, что пожарным может быть не каждый, а добровольцем может быть любой. И сегодня мы хотим вас посвятить в ряды добровольного пожарного общества. Вы пополните наши ряды и будете учить безопасности своих близких, знакомых, родителей, своих друзей и, конечно же, наших маленьких телезрителей. Прывітанне ўсім! Ванечка, прывітанне! Мы цябе віншуем! І ўсіх нашых віншуем. Ага. Дзякуй, сябры. Гэта была вельмі важная падзея, асабліва для мяне, бо я мару стаць сапраўдным пажарным. Здорово! І я б вельмі хацеў ім дапамагаць. А
а я б камізельку пригожую хотіла б поносить. Добра, добра. Крыху пазней, і ви з Лесікам можете ў гэтае таварыства ўступіць. А у вас тут якія навіны? Кася на паўночны полюс сабралася і... Я вырашила свой поход откласти. Чаго гэта ты перадумала? Хочу, каб ты, Ваня, дапамог мне правильно падрыхтавацца. Дапаможаш? Безумоўна. Але перш за ўсё трэба мультфільм паглядзець. Давайте. Раз, два, три, чатыры. Так, Катя, не халтур. 3, 4. Раз, два. Лесик, цудоўна. Ну, складана. Ой, ага, нібы да Алімпіяди 4. рыхтуецца. Раз, два. Усё, скончылі. Можем адпачыць. Ванечка, а гэтые практыкаванні трэба кожны дзень выконваць. Ну, вядома, Кася, ты ж на паўночны полюс збіраешся. Дарога доўгая будзе. Трэба добрая фізічная падрыхтоўка. Сябры, а вы ведаеце, дзе знаходзіцца паўночны полюс? Ой, ну гэта ж лёгка. Там, дзе жыве дзядуля Мароз. А я ведаю, што Дед Мароз гаспадарыць у Белавежскай пушчы. Мабыць, на паўночным полюсе ягоны брат Санта-Клаус жыве? Нешта я зусім заблыталася. Кася, а як жа ты збіралася ў падарожжа без дакладнага маршруту? Ну, я думала, па зорках буду арыентавацца. Здаецца мне, што Кася прыгодніцкіх фільмаў наглядзелася. Што? Сябры, а вы ніколі не марылі пра цікавыя захапляльныя падарожжы? Марылі? Вось. Ну, вядома, гэта вельмі цудоўнае жаданне вандраваць. Я б таксама хацеў. І я. Тады давайте ўсе разам зараз і адправімся ў падарожжа. На паўночны полюс? Не, у краіну захапляльных мультфільмаў. І вы, сябры, таксама далучайцеся. Ну як, спадабалася мультыплікацыйнае падарожжа? Ой, вельмі. Аднак я б сабе на заметку гэтае практыкаванне не ўзяў. А куды наша Кася падзелася? Да я тут! Ой. І ведаеце, што я придумала? Пачну зараз маляваць карту падарожжаў. А можна мы з Ваней табе дапамагаць будзем? Так, Ваня? Так, мне здаецца, што ў нас павінна атрымацца. Тады бярыце алоўкі, а я буду казаць, што вам маляваць. Ого, чаму гэта ты раскамандавалася? Таму што гэта мая ідэя, зразумеў? Бяры аловак, кажу, і Не малюй. трэба сварыцца. Гэта будзе наша агульная праца. Кася, мы ж дапамагалі табе практыкаванне рабіць. Ну, добра, але я пачну. Спачатку давайте прапануем і нашым маленькім гледачам намаляваць свае прыгодніцкія карты. Так, дзяўчынкі і хлопчыкі, даставайце свае альбомчыкі, фарбы ці аловачкі, будзем маляваць. А пакуль усе рыхтуюцца, давайте абмяркуем, што будзе на нашай карце. Лясныя гушчары і неправазныя джунглі. Блакітныя азёры і вялікія А акіяны. яшчэ пакручастыя сцежкі і высокія горы. А за імі сапраўдны скарб. Так, Ваня, як цудоўна ты прыдумаў. Сапраўды неабходна ж нейкая мэта для нашага падарожжа. Варта ўжо пачынаць маляваць, а то мы зараз усё забудзем, што нагаварылі. Давай. Добра. Толькі спачатку трэба вырашыць яшчэ адно пытанне. Якое? На чым будзем вандраваць? Дык пешу. Заплечнікі возьмем і наперад. Такая вандроўка год будзе доўжыцца. А як жа нашы маленькія гледачы? Да і дарослыя нас на такі доўгі час не адпусцяць. Сапраўды, нешта я не падумала. Ой, што рабіць? Кася, не хвалюйся. Паветраны транспарт нам дапаможа. Самалёт! Так, ён вокам агненна, куды хочаш даставіць. А пакуль прапаную паглядзець цікавую казачку. Ой, Ну вось і ўсё. ой, які прыгожы самалёцік атрымаўся. І цікавая карта таксама. Ага, паглядзі, тут усё ёсць. Усё, што У трэба. мяне прапанова да гледачоў добраранка. Сябры, дасылайце нам свае прыгодніцкія карты. Абавязкова! Нам вельмі цікава, што у вас атрымалася. Адрасы нашы памятаеце? Паштовы 220 114, горад Мінск, вуліца Макаёнка 9. А я буду
буду чакаць на электронны добраранак tv@gmail.com. Ну а зараз надышоў час развітвацца. Ага. Добрага і насычанага вам дня, дзяўчынкі і хлопчыкі. Цікавых адкрыццяў і бадзёрага настрою. А мы сустрэнемся, як заўсёды зранку, у нашым добраранку. Чакаем усіх заўтра ў той жа час. Не праспіце.